Вітаю, сёння мы з вамі чытаем 120 санет Уільяма Шекспіра. Амаль самы змрочны, самы сумны санет з усіх прысвечаных сябру і Fair Youth. Паслухайце яго ўважліва, гэта вельмі сумна гучыць і на беларускай мове, і на ангельскай. На беларускай мы будзем чытаць яго ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. Твае пакуты нас ізноў з'ядналі. Ад гора сам я гнуўся ў дугу, бо нерваў мне са сталі не кавалі, іх раўнаваць да медзі не магу. Калі твой смутак, што дала разлука, падобны быў ці быў такі, як мой, дык ведаю, з якой пякельнай мукай хадзіла ты сцяжынкаю сваёй. А я, тыран твой, не знайшоў і часу, каб хоць узважыць зла твайго цяжар. Нашто ж адчай над намі разаслаўся, закрыў журбой сваёй увесь абшар. Я адпусціўся на ўсё благое, павінны ж адпушчэнне даць абое. That you were once unkind befriends me now, and for that sorrow, which I then did feel, needs must I under my transgression bow, unless my nerves were brass or hammered steel. For if you were by my unkindness shaken, as I by yours, you've passed a hell of time, and I, a tyrant, have no leisure taken to weigh how once I suffered in your crime. Oh, that our night of woe might have remembered my deepest sense how hard true sorrow hits, and soon to you, as you to me then tended, the humble salve which wounded bosoms fits. But that your trespass now becomes a fee, mine ransoms yours, and yours must ransom me.